Гжегаш вяртаецца? Моя арт-барацьба з ясным голубам ужо выйшла ці нават вылецела на старонкі медыяў і тэлебачання. Я ж цяпер сяджу і медытую прадчуванні маёй перамогі. Бо не на тую напаў, а перамагу я яго не гвалтоўна і па-мастацку. Праўда, 5 маіх метадаў ужо пацярпелі паразу, але моя апошняя пяшчотная арт-акцыя мусіць спрацаваць. Вычакаем для пратаколу тыдзень і святкуем арт-перамогу. Прасека ўжо нясу ў лядоўню. А пакуль Гжегаш сядзіць у засадзе і прызнае мяне моцным арэшкам, вось вам 5 фактаў пра гэтую птушку Фенікс. Бо каб адолець праціўніка, трэба яго ведаць. І так, першае. Гэта голуб лясны і самы буйны ў Еўропе. Ён заўжды шэра-блакітны і мае выразныя белыя плямы на шыі. Бо гэта вяхер, а гэта звычайны гарадскі. І гэта не наш, і гэта не вяхер, і гэта не ён. Дакладна ён не наш, а бо гэта вяхер. А калі за ракезам, гэта Гжегаш. Фірмовая панкаўская фрызура ад раённых разборак з сарокамі. 2. Гэта парныя птушкі. Не зграі жывуць, як гарадскія. Вось убачыце вяхера. Пазірайцеся. Хутчэй за ўсё напарніца пасецца побач, як Бонні і Клайд. 3. Вы дакладна чулі гукі вяхераў. Гэта пяціскладовая гу-гу-гу-гу-гу. Такое не забудзеш. Многія думаюць, што гэта совы ці нейкі від зязюляў, а гэта яны лясныя галубы. 4. Раўнапраўе ў пары. Дзеўка яго што трэба, на галаву сесці не дае, абодва бацькі ўдзельнічаюць у наседжванні і кармленні птушанят. А гняздуюцца яны па 2-3 разы за сезон. Ён носіць галінкі, яна будуе. 5. Не паверыце, вяхеры пералётныя птушкі. Зімуюць на поўдні Германіі, Італіі, Балканах, Францыі і на секундачку у Гішпаніі. Дык вось адкуль Гжегаш панабраўся гэтых захопніцкіх тэндэнцыяў. У яго ж яўну Гішпаніі ўжо апартаменты адціснутыя. Там гэта звычайная практыка, але не на тую напаў. Я выведу нашыя стасункі з Гжегашам з варожых у добрасуседскія і нават прафесійныя.